Мсціслаў – адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі і Магілёўшчыны. Яго называюць і беларускім Суздалем, і маленькім Вільнюсам. Мсціслаўская зямля – адзін з самых маляўнічых куткоў Магілёўшчыны, край багатай гісторыі, архітэктуры і культуры. Тутэйшымі мясцінамі захапляўся класік беларускай літаратуры Уладзімір Караткевіч. Мсціслаў – кропля, асколак люстэрка, у якім адбіваюцца сонца, зоры і ўся няпростая гісторыя Беларусі. Горад, які здаецца нічым асаблівым, не вызначаецца перад іншымі гарадамі, якіх на Беларусі сотні. Але паглядзіце уважлівей, і нібы ў фокусе адаб'ецца ў яго гісторыю увесь наш гонар і наша слава. Такім мы бачым Мсціслаў Уладзімір Караткевіч і напісаў пра гэта ў сваім творы «Мсціслаў – дыяментавы горад», эсэ пра гісторыю і людзей адной зямлі. Пісьменнік трапіў сюды сонечным ранкам пасля неверагоднай студзеньскай завірухі. І ўсе будынкі, увесь горад гарэў, іскрыўся, пераліваўся дзівоснымі колерамі, нібы чысцейшай вады дыямент. Эсэ было напісана ў 1982 годзе. Пасля цэнзарскіх чырвоных алоўкаў з выдавецтва «Беларусь» у 1984 годзе яно выйшла скарочаным амаль на трэць. У кнізе «Мсціслаў. Эсэ пра гісторыю і людзей адной зямлі» твор Уладзіміра Караткевіча практычна не пазнаецца. Тэкст быў сапсаваны адвольнымі ўмяшаннямі, зробленымі пры рэдагаванні. Але звярнуўшыся да 25-томнага збору твораў пісьменніка, у 12-м томе можна прачытаць эсэ ў першапачатковым выглядзе. Пісьменнік прасачыў лёс мсціслаўскай зямлі ад старажытных часоў да другой паловы 20-га стагоддзя. Мсціслаў фарміраваўся ў сівую даўніну на ўзгорках смаленскага ўзвышша. Здаўна давён населена, абжыта і уходжана чалавекам мсціслаўская зямля. Едзеш або ідзеш па ёй, і паўсюль старыя гарадзішчы і магілы і курганы. Як і ўсе гарады, Мсціслаў перажываў узлёты і заняпады. Пісьменнік адзначае, што ў першай трэці 18 стагоддзя насельніцтва Кіева не перавышала 12 000 чалавек. Значна на пару стагоддзяў раней у Мсціславе жыло 30 000 чалавек, але з цягам гісторыі ўсё змянілася. Уладзімір Караткевіч звярнуў асаблівую ўвагу на старыя гарадзішчы, а сярод іх замкавая гара. Высокі мыс на правым беразе віхры абкружаны шырокімі метраў 60 або 100 і глыбокімі метраў на 25 ярамі. Па краі замкавая гара была абкружана яшчэ насыпным валам, але ён збярогся не паўсюль. Уладзімір Караткевіч заўважыў, што некалі даўно на гарадзішчы жылі ганчары і гарбары, майстры апрацоўкі дрэва і выдатныя на ўвесь славянскі свет славутыя майстры цаніннай справы, майстры папаляванай кафлі, залатары і збраяры і многія іншыя. Першы абследаваў і апісаў гарадзішча славуты беларускі вучоны, этнограф, фалькларыст і археолаг Еўдакім Раманавіч Раманаў. Непадалёку дзявочая гара. Караткевіч выказаў арыгінальную гіпотэзу пра яе паходжанне. Дарэмна гэта ходзяць легенды пра дзявочую гару, што яе калісьці дзяўчаты нанасілі па пясчынцы. Дзіві гарадок проста аж крычыць сваёй назвай, што гэта дзіві гарадок. Месца, дзе водзяцца дзівы, дзівосы, дзівовішчы, злавесныя пачвары або добрыя стварэнні. Тое, чаму дзівяцца людзі, што створана людзям на здзіўленне. На замку і на дзявочай гары і ўзнікла ў язычніцкія часы спачатку людское паселішча, а пасля і горад Мсціслаў. Заснаванне горада прыпадае на 1135 год, калі смаленскі князь Расціслаў Мсціслававіч вырашыў увекавечыць памяць свайго бацькі Мсціслава Вялікага ў назве заснаванага ім горада. На старонках эсэ Караткевіча жылі многія пакаленні людзей. Яскрава і пераканаўча перададзены неўтамаваны дух стваральніцтва і падвижніцтва лепшых сыноў гэтага краю – Сцяпана Палубеса, Івана Насовіча, Максіма Гарэцкага, братоў Прахавых, Івана Сердзюкова, братоў Кутаргаў. Пісьменны Мсціслаў мае неацэнную заслугу перад усходнеславянскай кніжнасцю. Тут нарадзіўся друкар Пётр Мсціславец, які разам з Іванам Фёдоравым заснаваў у Маскве першую друкарню. Вось што пісаў Уладзімір Караткевіч.
І як слабую даніну падзякі паставілі Пятру Мсціслаўцу помнік у ягоным родным горадзе. Я бачыў праект помніка Мсціслаўцу, прапанаваным гораду маладым скульптарам Мікалаем Маліноўскім. Праект мне спадабаўся. Сядзіць сябе на ўзвышэнні, сама маладосць, светлая, уся накіраваная ў будучыню. Гэты помнік друкароў быў устаноўлены ў 1986 годзе насупраць езуіцкага касцёла. У 2001 годзе падчас святкавання Дня беларускага пісьменства на плошчы Пятра Мсціслаўца устаноўлены другі помнік. Ён адлюстроўвае першадрукара ўжо ў сталым узросце. Вулканам талентам называе Мсціслаў зачараваны горадам аўтар. Сапраўды, колькі пісьменнікаў вылецела са сцен будынка старой гімназіі: Юлій Таўбін, Аркадзь Куляшоў, Олег Ждан. Мсціслаўскі раён захоўвае на сваёй тэрыторыі значныя архітэктурныя помнікі, большасць з якіх размешчана ў самім горадзе. Самай высокай славутасцю Мсціслава з'яўляецца будынак былой пажарнай часткі. Пажарная каланча з чырвонай цэглы мае 5 паверхаў і простую прамавугольную планіроўку. Зараз тут размяшчаецца музей пажарнай справы. Сярод яго унікальных экспанатаў ручная пажарная помпа і бочка для вады на конскай сіле. Адрозніваецца Мсціслаў і колькасцю старажытных храмаў, у якіх да сённяшняга дня ідуць службы. Напрыклад, мураваны праваслаўны сабор Александра Неўскага. Асаблівасцю храма з'яўляецца тое, што яго алтарная частка павернута не на ўсход, як гэта звычайна зроблена ў праваслаўных храмах, а на паўднёвы захад. Гэта адзін з найвышэйшых будынкаў у Мсціславе. Кармеліцкі касцёл Успення Маці Божай з'яўляецца адным з выбітных помнікаў горада і ўнесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь як помнік міжнароднага значэння. Ён быў пабудаваны ў 1614 ці 1617 годзе, спачатку як драўляны будынак, а ў 1637 годзе як каменны. Захавалася каля 20 фрэскавых кампазіцый, з якіх найбольшую каштоўнасць маюць партрэты заснавальнікаў касцёла і батальныя сюжэты вайны з маскоўскім царствам. Апошняя служба ў касцёле адбылася ў 1938 годзе. Доўгі час ішлі рэстаўрацыйныя работы. З 1991 года касцёл аднавіў сваю дзейнасць. Служба праводзіцца ад рэстаўраванай капліцы. Нягледзячы на трагічны лёс, мураваны езуіцкі касцёл святога Міхаіла Архангела адна з галоўных дамінант Мсціслава. Ён будаваўся з 1730 па 1748 год пры падтрымцы караля Жыгімонта III. Пасля падаўлення паўстання 1830-1831 гады будынкі езуіцкага кляштара перадалі праваслаўным. Касцёл быў зачынены. У 1842 годзе касцёл перарабілі ў праваслаўны свята-мікалаеўскі сабор. За 10 кіламетраў ад Мсціслава і за 500 метраў ад расійскай мяжы размясціўся пустынскі свята-успенскі мужчынскі манастыр. Ён лічыцца самым старажытным на тэрыторыі Беларусі. Па некаторым дадзеным, заснаваны ён яшчэ ў 1380 годзе. Першая згадка пра святыню звязана з цудоўным вылячэннем аслеплага князя Лугвіна Сімеона, сына вялікага князя літоўскага Альгерда. Згодна з паданнем, князь вярнуў сабе амаль страчаную зрок, амыўшы вочы ў крыніцы, а як стаў ведушчым, загадаў пабудаваць на тым месцы манастыр з капліцай. У пачатку 16 стагоддзя гэта быў адзін з найбуйнейшых манастыроў на ўсходнебеларускіх землях. Цяпер існуючыя будынкі, іх каля 10, будаваліся на працягу апошніх 2 стагоддзяў. У тым ліку пабудаваная ў другой палове 19 стагоддзя велічная званіца вышынёй каля 60 метраў. У 1918 годзе манастыр быў зачынены, цудатворны вобраз знік і да гэтага часу яго слядоў не знойдзена. У 2003 годзе манастыр зноў прыняў насельнікаў. Яны пасяліліся ў класе, які менш пацярпеў ад разбурэння. Тут неўзабаве на сцяне цудоўным чынам праявіўся нерукатворны лік Збавіцеля Ісуса Хрыста. Крыніца, з якой калісьці мыўся князь Лугвін, б'е яна і цяпер у маленькай царквы ля падножжа манастырскага ўзгорка. Вада там лічыцца лячэбнай.
Ёсць ва Мсціславе і прыродныя помнікі. Да такіх адносіцца ў першую чаргу кагальны калодзеж. Назву сваю ён атрымаў ад габрэйскага слова, якое азначае грамадскі. Гістарычная назва гэтага месца здаравец. Доўгі час гэты калодзеж быў галоўнай крыніцай пітной вады ў горадзе. Менавіта з яго ў драўляных бочках на конях прывозілі гараджанам ваду. Першапачаткова ж пры ўзнікненні старажытнага гарадзішча вада з крыніцы напаўняла шырокі і глыбокі ахоўны роў, ахоўваючы разам з ракою Віхрою старажытны Мсціслаў ад раптоўнага нападу ворага. Сучасны Мсціслаў – найпрыгажэйшы горад, які гарманічна спалучае старажытныя помнікі архітэктуры, самабытны ландшафт і сучасную забудову. Мсціслаў з'яўляецца горадам двух фестываляў. Рыцарскі фэст і беларускі фестываль мастацтваў імя Мікалая Чуркіна сталі знакавымі для жыхароў раёна і для ўсёй Беларусі. Эсэ прасякнута любоўю Уладзіміра Караткевіча да горада. Пісьменнік марыў, што аднойчы Мсціслаў стане горадам-музеем і тым дасць прыклад на стварэнне яшчэ некалькіх. Мсціслаўцы захапляліся і будуць захапляцца цудоўным творам пра свой родны край, будуць трымаць у сваёй памяці, паўтараць і перадаваць нашчадкам словы пісьменніка «Дыяментавы горад».